Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Уночак. Сёння мы пагаворым пра батлейку. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Раскажыце пра вытокі беларускай батлейкі. Батлейка – гэта беларуская з'ява, сама назва толькі ў Беларусі сустракаецца, таму што, напрыклад, у Польшчы вось гэты лялечны тэатр, які выкарыстоўвае біблійныя сюжэты, называюць шопка, ва ўкраіне вертэп і толькі ў Беларусі батлейка. Навукоўцы мяркуюць, што ён з'явіўся ў 16 стагоддзі і развіваўся на аснове таго, што паказваў у першую чаргу дзецям, падлеткам гісторыю нараджэння Ісуса Хрыста. Найбольш папулярны спектакль лялечны гэта быў спектакль «Цар Ірад», які адлюстроўваў усю гісторыю нараджэння, драматызм нараджэння і чаму называўся «Цар Ірад», таму што ў фінале ось было пакаранне галоўнага праціўніка нараджэння Господа і збаўцы Ісуса Хрыста. 16 стагоддзя, яно таксама стагоддзе рэфармацыі, калі цікавасць да біблійных сюжэтаў яно рэзка ўзрастае ў грамадстве. І вось батлейкі, яны пачынаюць з'яўляцца ў многіх гарадах, мястэчках, іх вырабляюць розных памераў, рознымі спосабамі, але нязменны атрыбут вось святараства гэта батлейка. Ну і ў далейшых стагоддзях таксама яна развіваецца. Распавядзіце, калі ласка, пра тэатральныя асаблівасці такога мастацтва. Было дзве тэатральныя пастановы. Першая тэатральная пастанова, яна лічылася высокай, а другая нізкай. Высокая гэта на біблійныя сюжэты, а нізкая гэта на сюжэты такія, скажем, пабытовыя, вясковыя. Вось біблійныя сюжэты, яны выкарыстоўваліся ў такой прасторы, збудаванай майстрам на 2 паверхі. Знізу дзейнічаюць людзі, а зверху анёлы. Лялькі таксама агучваліся рознымі галасамі, і гэтыя галасы, яны прываблівалі людзей сваёй інтанацыяй, гучнасцю, а таксама выглядам. І, канешне, тэатральныя асаблівасці, яны былі ў тым, што гэта быў перасоўны тэатр. Яго маглі паказваць у розных мясцовасцях. Майстры і лялькі. Лялечнае майстэрства ў Беларусі, асабліва ў 16 стагоддзі, было дастаткова добра развіта. Рамеснікі, асабліва ў перыяд такіх святочных дзён, добра на гэтым зараблялі. Ну, маецца на ўвазе не саміх святочных дзён, а калі рыхтаваліся да свята. Асноўнае гэта было дрэва, матэрыял, з якога вырабляліся лялькі. Таксама вырабляліся з тканіны, былі саламяныя нават вырабы, яны вельмі прыгожа расфарбоўваліся. Мастакі, яны рабілі такія даволі сур'ёзныя мастацкія творы. Ну і сама батлейка, сам корпус батлейкі, для таго, каб яго зрабіць, патрэбна былі такія добрыя здольнасці, таму што лялькі яны былі сучаснай мовай, кажучы, вось манекены, якія там вось рухаліся па прасторы, патрэбна было механізмы рабіць, каб яны маглі адкрываць рот, махаць рукамі, вось гэтыя ўсе прыстасаванні. І вось у Беларусі, асабліва ў вялікіх гарадах, фактычна ўсюды існавалі батлеечныя такія майстэрні. Росквіт і ўплыў на беларускую культуру. Трэба сказаць пра эпоху контррэфармацыі. Калі з'явілася евангельская вера, то пачалася даволі, як я ўжо казаў, вялікая цікавасць да біблійных сюжэтаў. І гэта развівалася па ўсёй Беларусі, але прыйшла контррэфармацыя, і вось батлейкай заняліся езуіты, ордэн езуітаў. Ён казаў, што мы павінны гэта вучням паказваць у кожнай сваёй школе. І от яны зрабілі школьную батлейку. І вось гэты школьны тэатр, ён вельмі моцна ўплываў на ўспрыманне, на уяўленне вучняў пра біблійныя сюжэты. Вось гэта быў самы канец 16 і пачатак 17 стагоддзя. У 18 стагоддзі ўжо надыходзіць пэўны такі заняпад батлеечных тэатраў, і у пачатку 19 стагоддзя пачынаецца яе адраджэнне наноў у другой палове 19, пачатку 20 стагоддзя, калі зноў з'яўляецца цікавасць ужо на іншым узроўні, на ўзроўні такога беларускага народнага, нацыянальнага мастацтва, і вось батлейка ўваходзіць як ужо нацыянальны
тэатральны тэатр. Таму вось пра гэтыя перыяды мы можам казаць як росквіт і заняпад. Ну а сёння ці ёсць запыт на вяртанне? Дарэчы, вельмі цікавы момант пра сучасны перыяд. У савецкі час гэта фактычна была такая батлейка, яна, само слова батлейка, оно азначае батлеем, там нараджэнне Ісуса, да яе ставіліся так, скажем так, да архаізму. Вось калісьці было, але аджыло ўжо, мы ўжо павінны новы час, новага чалавека будаваць. І таму ў савецкі час яна фактычна і выкрэсліваліся з жыцця грамадства. Але ўжо ў 90-е гады ў незалежнай Беларусі гэтым відам мастацтва пачалі займацца нашы музеі. У краязнаўчых музеях, літаратурных былі створаны наноў вось гэтыя батлейкі, якія запрашалі школьнікаў, вучняў, каб рабіць вось гэтыя тэатры такія. Гэта таксама было даволі папулярна ў каталіцкай царкве. Каталіцкі касцёл, ён заўсёды быў так вось прывязаны да батлейкавых спектакляў. І евангельскія вернікі таксама у той ці іншай ступені гэтым займаюцца. Ну і трэба сказаць, што, калі казаць пра маю думку, то я, безумоўна, бачу перспектыву адраджэння батлейкі ў сучасным грамадстве, таму што ёсць цікавасць да беларускай нацыянальнай культуры. А батлейка, яна ўсё ж, асабліва гэты спектакль «Цар Ірад», і там іншыя ёсць сюжэты, але вось «Цар Ірад» найбольш папулярны. Цяпер ён пераствораны, ёсць вершаваная форма, ёсць некалькі момантаў перакладзеных са старабеларускай мовы. І гэта ўсё ідзе як у сферы рэканструкцыі тэатральнай культуры, так і ў сферы евангелізацыйнага моманту, дзе дзеці знаёмяцца з гісторыяй Раства Христова. Таму мы можам сказаць, што сапраўды вось вяртанне, таму што нават у 21 стагоддзі там у Менску, напрыклад, там літаратурны музей, там музей там Максіма Богдановича, кажам, запрашаем на батлейку. Мы адрадзілі батлейку. Вось нейкія лялькі яшчэ з пачатку 20 стагоддзя. З тэатраў там ледзьве не часоў Ігната Буйніцкага. Вот у нас ёсць, мы адрадзілі гэта. Веру, што яна не забудзецца, але чакае новы такі рэнесанс батлейкі. Батлейка мела свой найбольшы росквіт у 19 стагоддзі. Змітрок Бядуля узгадваў: батлейка ставілася дзень у дзень па 3 разы цэлы месяц, безупынна. Ніводная класічная драма на ўсім свеце такога шчаслівага лёсу хіба не ведае. З даўняга веку, дзеці, батлейка вандруе па свеце, па народах, па краінах, па дарогах, па сцяжынах, дзеля радасці і смеху, на навуку, на пацеху, каб дабро было, каб зло сышло. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, калі ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!